Вітаю вас, паважанае спадарства. Разам з вами варвайская Астра, і гэта працягванне праходжання гульні GTA San Andreas. І я разам з Сіджаем іду выконваць далей заданні па галоўнаму сюжэту. Вось. І новае заданне гэта абстрэл з машыны. Так, я кірую не хуже за Сіджая. Як сам, братуня? Слухай, так, я хочу сказаць, што пасля ўсходняга ўзбярэжжа ты не самы такі лепшай форме. А цяпер ты для чаго вярнуўся? Толькі Сіджай, давай, язджай сюды, язджай туды. Вось халера. Безагід, хлопчык, але кіраўнік сябе абы-які. Вялікі дзякуй, сябра. Не-не-не, кажы, што ты на рэдкасць нядрэнна страляеш. Пакажы сілу, як заўсёды. О, ведаеш, ты гэта правы. Да, Сіджай, сядай за руль, пойдем. Сядай у машину. Так, добра. Значыцца, зараз будзем даказваць, што мы гэта... Так, адвязі сяброў на, так сказаць, на вуліцу Баласаў, на раён Баласаў. Значыцца, з-за таго, што гук ніяк нельга было наладзіць, я выключыў гук гульні і заставіў толькі гук свайго голасу. Я запішу некалькі відэо ў такім рэжыму, і мы паглядзім. Будзе, ў прынцыпе, добра, так, ці лепш уключыць гук. Але тады яго будзе трэба рэдактаваць. А гэта даволі доўгі працэс. Яшчэ, па-мойму, проста каментыраваць. Усё роўна ўсе ўжо гулялі ў гэтую гульню. Ну, ці амаль усе. Так, вось нашае месца, дзе мы будзем пераштрэльвацца з баласамі. Так, да, раён Балас. Ну што, хлопчыкі, падрыхтаваныя? Карл, ты кіруй машынаю, штраляць будзем мы. Слухай, што кажуць. І глядзі, у дрэва не пападзі. Да, калі тачка заглохне, мы трупы. Значыцца, ўсё даволі проста. Нам трэба будзе проста, так сказаць, ехаць за баласамі, так сказаць, і каб нашыя сябры, ну, тупа расстрэльвалі іх. Так. Сіджай, трэба яшчэ пашукаць іх. Добра. Значыцца так, вось. Гэта было вельмі проста. Пайдзем-ка мы яшчэ іх пашстраляем. Так, ой-ой-ой. Ну, ты паглядзі, які я сляпы. Так. Блін, гэта тупа з-за вось гэтых... Да бліна, чэснае слова. Я гэта нуб, кароче. Трэба акуратна. Значыцца, пашкоджанне ў машыны. Значыцца, цяпер трэба вельмі акуратна. Так, ваш узровень пошуку вядзе Астры. Трэба заехаць у гараж, так сказаць. Трэба хутчэй ехаць, інакш зараз нас знішчуць. Мы ўжо вось, так сказаць, паліць дым з машыны. Так, акуратна, акуратна. Трэба ад'ехаць ад акопаў, каб яны, так сказаць, нас не таранілі. Праўда, гэта будзе даволі цяжка. Ну, ў прынцыпе... Так. Заязджаем. Вось. Для таго, каб абнуліць узровень пошуку, трэба проста перафарбаваць вось колер машыны тут. Так. Пошук Карла быў часова спынены, але калі ён зробіць якое-небудзь злачынства, пакуль мігаюць Астры, ён будзе ізноў адноўлены. Так, цяпер вяртаемся на Гроув-стрыт. Так, едзем, акуратна, ну ўсё. Астры пошуку, так сказаць, зніклі, і мы, в прынцыпе, можам
ехаць ужо спакойна і не хвалявацца аб тым, што нас, так сказаць, паліцэйскія паспрабуюць арыштаваць. Вось. Ты гэта згроў і так што глядзі цяпер акуратней, Сіджэй, за табой будуць весці паляванне баласы. Да, безумоўна, вось на, трымай, купі сябе піўка. Місія выканана, $500, аўтарытэт плюс. Так, ну, думаю, гэтую місію я зафіналю. Вялікі дзякуй вам. Ты паглядзі, тут ёсць аж некалькі місій. Ну, добра, вялікі дзякуй вам за прагляд. Да сустрэчы ў наступных відэа.